Вітаю, гэта Белконтент. І сёння ў нас яшчэ адзін агляд такой прылады, як аэрагрыль. Гэта ў нас Ninja AF180, ну і там усякіх назваў розных у іх хапае. Але ёсць адзін нюанс, тое, што яны ёсць з керамічным пакрыццём у іх кошак, а можа быць, што гэты кошык з пакрыццём тэфлонавым. Так, што тут? З непрыемнага адразу бачна, што нейкі тут скотч, і ён, відаць, нейкі тут залеплены. Дакладней, нехта ўжо тут у сярэдзіне быў, хаця бакавы вось гэты цэлы. Не ведаю, што гэта будзе значыць для нас, але паглядзім. Чаму мы рашылі набыць грыль? Ну, па-першае, калі карыстацца духоўкай, то яна даволі шмат на разагрэў страчвае энергіі. Это па-першае. Вось, а па-другое, ну, КПД ў яе. ККД, коэфіцыент карыснага дзеяння, не такі, як хацелася б. Таму аэрагрыль заменіць, ну і можна смажыць без масла. Вось, можна смажыць хутка, і гэта, пэўна, галоўнае. Ну і былі бонусы ў нас у краме Варле. Іх трэба было страціць з розных кампутараў, што назбіралася. І каб іх страціць, мы, ў прынцыпе, і набылі гэтую рэч. Там можна было да пэўнага адсотку пагасіць. Каштавала гэтая штука 100 евро. Так, я бачу, тут гэта гарантыйны талон, бачыце. І самае цікавае, што прыехаў ён з Польшчы. Я не ведаю, як яго дадраць тут. Это что, такая налепка? Ну, яшчэ і АСМР атрымаецца. Гэта пакет, адзін бок якога гэта налепка. Жах, а мы яго не дадраўшы туды не патрапім. Ну, гэта, конечно, нешта звыш дзікае. Я такога яшчэ не сустракаў. Рэкамендаваная цана на гэты аэрагрыль. Так, ладно. Пэўна, я зраблю по-другому. $170 США. Ну, гэта фірма амерыканская. Ну, і лічыцца як бы адной з самых лепшых у гэтым плане. Хоць зараз аэрагрылі набылі папулярнасць асаблівую. Во. Ну, як бы глядзелі мы, там гэтыя Xiaomi кітайскія, але яны у параўнанні, канешне, ніяк не раўнаюцца. І Ninja вось гэтыя, пэўна, самыя аптымальныя, даволі надзейныя, і скарг у них няма, і на Амазоне рэйтынгі добрыя. Ну і мы такі вось вырашылі, тым больш, што ён каштаваў 100 евро за колеру, таму што чорны аэрагрыль каштаваў бы на 30 евро даражэй. А гэты будзе, павінен быць белым. Всё. Так. Зараз яго дастанем адсюль. Ну, зроблена, канешне, у Кітаі ў любым выпадку таксама. Так. Ёсць. Ну, вось, глядзіце. Гляньце, ён з Францыі, бо ўсё падобна на французскай мове. Як я бачу. Што ў нас тут? Напісана, 2 гады гарантыі. Ну, сказалі ў Варле, што 2 гады. Так, тут нешта 60, это пра энергію. Эканомія 60%. Тое, што можна рабіць. Макс Крысп, гэта можна размарожанае, як я зразумеў. Ну, пекчы адразу, не размаражваючы. Плюс рэпід. Гэта нейкая хуткасць, мабыць. Ну і 75% менш. Можа, масла ці што. Ну, я не ведаю французскую мову, таму нічога больш не скажу. Вось, пашлі тады, пагналі ў глубіню. Так, ну, тут плюс. Дакладней, ужо ўсе страхі, па-мойму, сыходзяць, таму што той картон быў раскрыты, каб прыляпіць гарантыйны талон, які, здаецца, не патрэбен, бо для Варле патрэбен чэк, які я атрымаў, калі разлічыўся. У іх такая цікавая сістэма, ты адразу плаціш, а потым толькі бачыш тое, што ты забіраеш.
ну, не вельмі зручна. Таму што атрымоўваеш, ну, як бы такога паўката ў мяшку. Так, ёсць. Ёсць там нейкія падказкі пра бульбу, не ведаю, навошта это рабіць на коробцы. Ну, але ладно. Так. Гэта што? Гэта конверт. А ў ім яшчэ кіпа еўра. Не. Так, это у нас India Air Fryer Max. Инструкция написана, славянских мов нема. Ну, я думаю, может, какая украинская будет, польская. Не, нема. Нема ни польской, ни украинской. Так, ёсць. Ага, ну и то, что наказали. Это, певна, книга рецепту. Так, еще так само. Конверт не трэба. Тут Quick Start я бачу. Ну, по-ангельску ёсць уже добра. По-нямецку и по-французску. Ну и тут, калі паглядзець, бачыце всякие смакоці. Так, Минечка, Валентина уже позначила, что это яе. Contents. Всякие вось таблицы. Cooking chart. Колькі смажыць по часу. Ну, гэта больш падрабязна, можа, потым разглядзім. Як бульбу пекчы тут. Ну, карацей, это мануал і кніга рэцэптаў будзем вывучаць. Полезлі глыбей. Так. Вось гэтая рэч, як я мяркую, улюблёная Мікіна кіпцедралка. Вось. Яна іх любіць вельмі моцна. Ну і калі у вас ёсць коцік, то паспрабуйце. Таму што у нас одна такая рэч была, і яна драла яе, каб вы ведалі. Ну, самае прыемнае, спала ў ёй і драла, карыстала на поўню. Мы таксама, я думаю, будзем мець ад падаруначак. Так, вось яна і пайшла. Спадзяюся, вяртаць на мяне не прыйдзе. Запакавана. Тут у нас усё у паперы. Ці гэта пакет такі? Ну, ён вельмі падобны на паперу. Ну, хутчэй за ўсё гэта ёсць папера. Так, нізе яшчэ одна такая ж дралка для Мікі. Так што будзе дзве. Галоўна, каб усё працавала. На, яшчэ одну. Так, всё. Тут у нас пусто. Больш нічога няма. Угу. Так, і вось наша прыгажосць. Так, стаіць яна на кніжцы. Таму ейдаецца. Тут, бачыце, зашпілены у нас, правда, нешта чорнае вот тут, такая, яна матавая. Не блескучая. Ну, может, для белого было б лепей, каб она была и глянцевая. Сверху пленка. Еще одна. Слухаем АСМР. Там написано каўцённікі. Это. Ну, добра, тады уже на кухні больш падрабязна мы разгледзім бліжэй. Зараз. Не, можем и зараз залезть першапачаткова. Провод зусім недоўгі. Провод даўжынёй, пэўна, сантиметров 80. Ну, под метр, ну, але не, здаецца, метра нема. Адышоў. Наматвалкі таксама ніякай нема. Яна важыць 5 кіль. Нема, не наматваецца провод нідзе. Абсолютно. Это недохоп, конечно. Ззаду вентыляцыйная адтуліна. Адсюль гарачае паветра будзе выходзіць. Тут у нас пульт кіравання спераду. Кнопкі механічныя, не сенсорныя. З аднаго боку гэта недахоп.
Таму што трэба будзе акуратна чыстымі рукамі карыстацца. А з другого боку плюс, ну, што механіка, по-моему, это бывае лепш, чым сэнсор. Так, кошык. Так, кошык дастаем, і вось тут тое, што я казаў, ці не, керамічная яна ці тэфлонавая. І гледзячы па ўсім, яна якраз керамічная, таму што бліскучая. Вось, ёсць у гэтым кошыку паддон, ён вось так вынимаецца, устаўляецца сюды. Яго можна ставіць на два розных узроўні. Это вось першы ўзровень на дне. Міка залезла. Запакавалася. Во. Цэлы атракцыён для кота. І можна павярнуць вось так, і яна становіцца на другі ўзровень, гэта калі гатаваць нешта унізе. Ну, можна сюды нешта пакласці. Яно будзе бліжэй да цяпла і, в прынцыпе, усе тыя сокі там ці што будзе сцякаць на тое, што ўнізе. Ну, гэта трэба будзе падумаць, я яшчэ не нафантазіраваў, што тут можна зрабіць. Ну і гэта кераміка, наколькі я зразумеў. А можа і не. Нідзе пра гэта не пішуць. Керамічная яна ці тэфлонавая, такой інфармацыі няма. Ось так яна зачыняецца. Лёгка, проста. Я у краме там была Xiaomi стаяла за нейкая за 100 евро. І там яна заходзіла, выходзіла вельмі дрэнна, незручна. Ну, я здзівіўся, шчыра кажучы, што так за 100 евро можа быць. Тут усё гэта мега акуратна. Ось так. Во, гэта мы разгледзелі, паглядзелі. І ўнутры зараз яшчэ паглядзім на спіраль. Всё ёсць. Хацеў зазірнуць, што гэты грыль сабой тут уяўляе. Ну вось так, ну, знутры спіраль, такая скаба, якая яе прытрымлівае. Ну, трэба будзе па мануалу паглядзець, што як пачысціць і ўсё. Ну, вось гэтыя рэльсы ўнізе, можа быць, не вельмі добра, але, мне здаецца, на гэта можна не зважаць. Усё тут выглядае файна, але толькі ў працэсе карыстання можна будзе зразумець. Ну, две чорныя ножкі, две белыя. Ну, я таксама не ведаю, навошта гэта зроблена. Такія прыкалдасы. Так, ну ўсё, панель. Тут будзе, ў прынцыпе, ўсё зразумела. Уключыць, тэмпература, час, дзе моя гэта? Цуда палачка знікла. Каб пальцамі не тыкаць, бачыце. Ниндзя, паўтараем, power, типу уключить, температура, час, наколькі задаецца температура, старт, стоп. І першы, Max Crisp, наколькі я памятаю, гэта замарожаныя прадукты гатаваць. Гэта, што там напісана? Air Fry ўжо размарожаныя. Рост гэта выпек ці нешта, я так думаю, што гэта здоба ўсякую там. Ці не, вось бейк, а што такое рост, не ведаю тады. Ну, яшчэ разбярэмся. Гэта ўжо выбачайце. І тут рэхіт, типу падагрэць нешта можна. І дэгідрейт, это высушыць можна там яблыкі якія-небудзь, ну, зрабіць цукаты ці яшчэ што. Ну, вось так. У прынцыпе, мы ўсё разглядзелі. Далей що я ўключу, пагляджу, што ды як, ды больш раскажу з нейкага досведу. Першую частку мы распакоўкі зрабілі. Міка ён шчаслівы ў папяровым пакеце, і мы таксама будзем запускаць. Дзякуй, прадоўжым хутка. Мы працягваем. Падключаецца на провод, як мы ўжо казалі, зусім недоўгі тут ззаду. З усіх бакоў павінна быць па 15 сантиметраў, таму што паветра выходзіць ззаду, калі гатуецца, зацягваецца яно вось так па акружнасці. Во, з гэтым зразумела, так. Далей, памеры. У нас тут будзе колькі? 29 сантиметраў шырыня, 31 сантиметр вышыня, і глыбіня будзе
29 сантиметров с ручкой и 35... Нет, 35 с ручкой, 29 без ручки. Неяк так. Достаецца ўсё, як я вам показывал. Ніякіх тут асаблівасцей новых нема. Будем рабіць, напэўна, першы старт. Зараз праверым, як это працуе. Запускаем. Так, яна ўключылася. Показала нулі. Загарэлася ніжняя панель. Вось гэта. Тады мы абіраем што? Напрыклад, Max Crisp. Ага. На гэтым рэжыме тэмпература не мяняецца. Air Fry. Тут, бачыце, можна мяняць. Дарэчы, забыўся вам сказаць. Яна 2 кілаваты спажывае. Ёмістасць вось гэтага, ну, не ведаю, што это кошык, напэўна, будзем называць кошыкам. 6 літраў 200 мл. Ну, гэта даволі неблага. Вялікая для сваіх памераў і кампактная. Во. І тэмпературу ад 40 до 240 градусаў. 240, я так разумею, ўжо бачылі. І, пэўна, па ўсіх гэтых праграмах будзе тэмпература ўжо мяняцца. Максімальная якая? 210. Гэта на роуст. Роуст, дарэчы, гэта я пачытаў. Карацей, калі ў нас это Air Fry, гэта тэмпература, для якой патрэбна, каб была скарыначка, то роуст это просто запяканне без скарынкі. Вось, а бейк, ну гэта тое, што казаў для усякай выпечкі. Зразумела тады, бачыце, тут 160 і можна рэгуляваць тэмпературу. Кнопкі такія, вы чуеце, як працуюць, я памаўчу. Такія грубаватыя, адным словам, ну, у амерыканцах, хто іх там ведае, з дапамогай яшчэ кітайскай вытворчасці. Рэхіт – это падагрэў, таксама 150 мінімум і, пэўна, 210 максімум. У ўсіх, бачыце, у гэтых рэжымах 210 – это макс. І сушка, можна тут рабіць всякія джэркі з мяса нават, уявіце сабе, я паглядзеў у мануале. 60 градусаў, і вось яна мінімальная, як я зразумеў, гэта 40 градусаў. Тое, што тут можа быць. І максімум, напэўна, 90. Вось так. Добра, тады мы паставім, пэўна, на нармалёвы рэжым, звычайны. Паставім тэмпературу, ну няхай будзе менш, можа, якую студзію, а можа, хай на 200 і працуе. І ўключым час. Тут усё проста. Вы задаеце гэты час, не трэба ніякіх там перадустаноўленых праграм, таму што у вас на кожнай ежы, якую вы будете гатаваць, будзе напісаны час, які вам патрэбен, і тэмпература. Вы застаўляеце час і тэмпературу, навошта нейкія перадусталёўкі, калі вы не ведаеце, якая там вага ці яшчэ нешта, ну гэта, па-мойму, абы што. Таму мы гэта выстаўляем, задаем час. Ну, я думаю, што для тэста мы проста ўключым 1 хвілінку, каб паглядзець, як яна гучыць і што ў нас будзе. Тэмпературу паставілі, вось гэта у нас гарыць рэжым, который выкарыстоўваецца ў дадзеным выпадку, Air Fry. Час мы паставілі хвіліну і стартуем. Вось кнопка старт, стоп. Такі шум. Не сказаць, што яна ціхая, я б сказаў нават не. Вось нешта там нават звініць у ёй. Дрэнна ўставіў. Можа быць, ці там нешта расшыраецца. Давайте праверым, ці працуе, бо ў водгуках, зараз раскажу. Ага. У час працы, калі дастаем, яна становіцца на паўзу. Адсюль цёпленькім падувае. Раней у водгуках пісалі, што на паўзу яна не станавілася. Гэта, відаць, нейкая новая рэвізія, у якой гэта выпраўлена. І гэта, па-мойму, было ўжо ў мануал дабавілі. Так што яны выправіліся. І гэта, канечне, файна, што так яно працуе. І бачыце, яно працягвае. Пачакаем з вамі гэту хвілінку і запячэм першую ежу, паспрабуем бульбу фры. Як мы, беларусы, не зробім бульбу, правда? Ну, гэта я жартую, таму што не такія мы бульбаеды, як нас называюць. Ну, але у кожным жарце ёсць крышачку жарта, сапраўды. Таму пакуль, я б сказаў, падабаецца. Ну, крыху шумная, прыблізна на ўзроўні духоўкі.
Але я думаю, што гук не такі не вельмі страшны. Зараз будзе стоп. Ага. І што? І чаму яна не выключылася? Цікава, ну пачакаем. Гэта тыпу затрымка, бачыце, нейкая. Ну так задумана. І яно піша off. Усё вельмі проста, абсалютна. Я не ведаю тут, якія могуць быць складанасці з кіраваннем. Вы задалі, уключылі, задалі рэжым, задалі тэмпературу і зрабілі ежу. Ну, у час гатавання трэба будзе ежу гэту варочаць там. Ну, патрэсці ці павярнуць, у залежнасці ад памеру. Давайте будзем бульбу фры тады пячы. Запушчу і паглядзім, што з гэта атрымаецца. Не факт, што атрымаецца добра, ну, але будзем шчырымі, як выйдзе, так выйдзе. Тадам, бульба. Бульба з Лідля, евро недзе, не памятаю, колькі яна каштавала, евро 75, по-моему, за кілю. Фрыткі звычайныя, 1 кіля. Смажыць у аэрагрылі іх у нас 10-15 хвілін пры 200 градусах. Значыць, як глыбокую, не ведаю, ці ставіць нам эту 240, ці не, можа не трэба. Ну не будзем, пэўна, хай лепей яны больш павольна смажацца, чым гэта. Праверым першы запуск такога плану. Ужо бульба напісана, што алей дабаўлены, сланечнікавы, значыць, нічога больш дабаўляць мы сюды не будзем, проста засыпем. Мы узважылі бульбу. Будзем засыпаць роўненька паўкілі. Атрымоўваецца як? Вось так, ну, у адзін слой яна не ляжыць, таму па рэкамендацыях трэба будзе палову часу, калі пройдзе, патрэсці яе, паварочыць, наколькі я разумею. Вставляем. Дарэчы, забыўся сказаць, тут ножкі такія даволі склізкія. Заднія ножкі з гумы чорнай, а пярэднія пластыкавыя. І, карацей, яна крыху ездзіць. Я буду сваімі рукамі потым нешта тут прыдумляць, якія, можа, гумкі, сілікошкі, каб яна не ездзіла. Ну, таму што, вы бачыце, ёсць такі момант, што яна рухаецца. Даволі лёгка. Ну і даставаць, устаўляць трэба прытрымліваючы. Вось, включаем. Выбіраем вось гэты рэжым, бо максімальны нешта мне страшнавата адразу ўключаць. Так, і час задаем 12 хвілін. І праз 6 хвілін я пакажу, што атрымалася, паглядзім, як яно будзе. Ось. Ну і ўсё, пагналі тады. Паставілі 12 хвілін, 200 градусаў старт. Так, 6 хвілін прайшло, бачыце, ніякай паўзы, паловы тайму няма, таму мы проста вынімаем, мы такую паставачку тут прыдумалі. Раз. Шкварчыць, шкварчыць. Ну што, я тады трасу, ўжо на камеру трэсці я, пэўна, не буду. Ну, слухайце, выглядае прышпільна. І пакуль што ў мяне ўжо слюні пачынаюць ісці. Не ведаю, я неяк інтуітыўна, як на патэльні трасу, звычайна. Ну ўсё, пэўна хопіць. Ну вось так я патрос. І зараз уставляем далей. Каб больш-менш раўнамерна яно было. Пагналі. Ну, прытрымліваю. Чамусьці, що з тобою не так. Певно, що ж яна перешкоджає. Ага. Ну, добре, у канцы тады яшчэ скажу. Хай яна гатуецца. Хацеў сказаць, але давайте зараз, пэўна. Хацеў сказаць пра тое, што трэба было б ім прыдумаць нейкую кнопку, дадаць сюды, калі ты гатуеш, напрыклад, тое, што трэба перавярнуць, зрабіць кнопку half time. Вось, каб ты, калі, ну, патрэбна табе пераварот, каб яно на палове часу табе прапілікала і сказала, перавярні.
Вось, і паставілася там на паузу, напрыклад, ці гэта. Ну, таму што думаць самому, калі там варочаць, ці ставіць 6 хвілін, потым 6 хвілін, ну гэта не зусім зручна. Можна напісаць будзе гэтай кампаніі ў водгуках, чаму б такое не прыдумаць. Па-мойму, вельмі лагічна, і я б сказаў, нават правільна было б такі варыянт прыдумаць. Ну, паглядзім тады. Добренька. Чакаем, пакуль прыгатуецца, і смакуем, глядзім, што атрымалася. Так, чакаем, пакуль яна спыніцца. 12 хвілін прайшло. Ну, мы ўзялі між 10 і 15, зрабілі 12. Ну, на всякі выпадак, каб пабачыць, каб яно не згарэла. Можа, яно там, канешне, таксама, але не пахне. Калі вось тады я першы раз включыў, такі крыху пах быў незвычайны, але ён сціх. Ну, вельмі хутка, і больш яго не з'яўлялася. Ну, гэта, я думаю, першы старт. Мала што там было. Ну што, достаю. Шкварчыць. Не ведаю. Что за это выйдет? Ну, по смаку нормально. Ламаю перед вами. Але я б яшчэ крыху поставіў 2 хвілінкі, каб яна пагатавалася. Бо она зусім такая не цёмная, я б сказаў. Вставляем, выбираем. Две. Старт. Вось апошні момант, калі мы дасмажылі, 2 хвіліны прайшло. Зараз паглядзім, што ў нас тут атрымаецца. Ну, станавіся. У выніку 14 хвілін нам гэта ўсё заняло, але можна, я думаю, было на Max Crisp паспрабаваць. Але, ну, не ведаю, першы раз лепш такіх эксперыментаў не ставіць, каб не спаліць. Так будзе бачна. Можна было там меншы час і гэтак далей правяраць. Дастаю. Ось яна як выглядае. Па-мойму, выглядае файна, не перасмажаная такая. Зараз уже патрасу. Ну ўсё тады, давайте мы гэта высыпем у талерку. Моя цудоўная памочніца жонка падала нам яе. Ну, вось так яна сыпецца. Яшчэ там захрусла адна між гэтымі. Прашу. Дзякуй. Правалілася. І там можа на дне што яшчэ ёсць, але ладно. Ну і ўсё, такія фрыткі у нас выйшлі. Спадзяюся, будуць смачныя, мы іх пасолім. Алей можна, калі няма у бульбе алею, калі вы са свайго робіце, трэба яго ці напрыскаць, узяць пульверізатар, набыць для алею, ці проста капнуць і перамешаць, пабалабэсіць. Ну і таксама з любымі рэчамі. Ну, не трэба шмат яго дадаваць, але пажадана. Ну, звычайна ў рэцэптах пішуць, калі трэба алей, калі не. Ну ўсё, на гэтым наш агляд завершаны. Рэч файная, асаблівасці я сказаў, якія маглі б быць. Ну і смачна нам есці. Я вам дзякую за цудоўны прагляд. Да новых сустрэч і да пабачэння.